Доброго ранку! Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добрый ранку. Сябры, сёння пасля заняткаў я запрашаю вас на каток. Дякую за запрашэнне, Лесік. Цудоўная прапанова. Будем кататься на выперадкі. Але я запрашаю вас не толькі пакатацца. А што яшчэ можна рабіць на катку? Віншаваць людзей адной вельмі цікавай і рэдкай прафесіі. Ого! А што за профессия такая? Зараз усё раскажу. Лесік, дык каго можна віншаваць на катку? Билетёров? А вось і не. 16 студзеня адзначаюць прафесійнае свята ледавары. Кто? Ледавары? І што яны робяць? Вараць лёд у вялізных каструлях. Але лёд трэба замарожваць, а не варыць. Лесік, ты не памыліўся? Не, вы здзівіцеся, але лёд менавіта вараць, а ледаварамі называюць заліўшчыкаў лёду. Вось дык ну. Прычым працэс варкі лёду вельмі карпатлівы. Ён займае каля 7 дзён. Дзіўна. Я думаю, можна проста наліць вады, і мароз сам усё зробіць. Калі проста наліць вады, лёд атрымаецца няроўным. На такім катку можна толькі ў двары катацца, а прафесійны лёд павінен быць гладкім, як шкло. Сапраўды? Бо ад гэтага залежыць, як пройдзе выступленне фігурыстаў ці хакейны матч. Але я ўсё роўна не разумею, чаму лёд трэба варыць цэлых 7 дзён. Кася, спачатку трэба падрыхтаваць пліту, на якой размешчаны каток. І як яе рыхтуюць? Паступова ахалоджваюць. На гэта і праўда можа спатрэбіцца некалькі дзён. Менавіта. Пасля пліту мыюць і чысцяць. І толькі потым пачынаецца заліванне шлангам. Вось гэта тэхналогія. Але лёд не мае колеру, а каткі ж не празрыстыя. Чаму? Вельмі трапнае назіранне, Патап. Напрыклад, лёд для фігурыстаў павінен быць шэрага адцення. Таму спачатку наносіцца белая фарба, а потым шэрая. Лёд яшчэ і фарбуюць? Ніколі не задумвалася пра гэта. Пасля афарбоўкі зноў заліваецца вада. Затым тэмпература пліты падымаецца, выязджае спецыяльны камбайн і як бы прыціскае лёд, каб з яго выйшлі паветра і соль. Я бачу такія камбайны на катку. І толькі потым заліваецца апошні пласт лёду. Прычым для хакеістаў і фігурыстаў лёд рыхтуюць розны. Вось гэта цікава. А ў чым адрозненне? Для хакеістаў лёд павінен быць больш цвёрдым. Ну і ну. Ніколі не думала, што заліць каток такая складаная і доўгая справа. Раней усё было яшчэ даўжэй. Лёд залівалі ўручную. Уяўляю, колькі гэта займала часу. І толькі ў 1948 годзе амерыканскі інжынер Фрэнк Замбоні вынайшаў рэсурс-фейсер, спецыяльны камбайн для аднаўлення лёду на катках. Які малайчына гэты інжынер? Згодны. Між іншым, ледавары адзначаюць свята менавіта 16 студзеня таму, што гэта дзень нараджэння Фрэнка Замбоні. Сябры, сёння абавязкова трэба схадзіць на каток. Можна на сапраўдную лядовую арэну, а можна проста пакатацца ў двары. І абавязкова трэба павіншаваць са святам тых, хто залівае каткі ў дварах, і тых, хто варыць лёд на катках прафесійных. Дзякуй вам за працу, паважаныя ледавары. І зараз у гонар свята прапаную паглядзець цікавы ранішні мультфільм. Глядзім, сябры! Лесік, у мяне прапанова. Якая, Кася? Паколькі сёння адзначаецца дзень ледавара, прапаную абляцець самыя вядомыя каткі ў свеце. Для тых, хто толькі што да нас далучыўся, растлумачу. Ледавары – гэта людзі, якія заліваюць каткі. Дык што наконт падарожжа па катках? Кася, але я не рыхтаваўся да такога падарожжа. А ты падрыхтуйся. Патап, перадай, калі ласка, нашаму разумніку камп'ютар. Калі ласка. Але мне патрабуецца час, каб адшукаць самыя вядомыя каткі. Да шукай, спакойна, не хвалюйся. А мы пакуль з дзеткамі мульцік паглядзім. Але... Ніякіх але. Назваўся разумнікам, працуй.
Лесик, не расстройвайся, я тебе допомогу. Вось і выдатна. Працуйте, хлопчики. А для нас, сябры, мультфільм. Ой, а хто мультик спыніў? Мы. Але навошта? Кася, ты просила распрацаваць маршрут падарожжа па самых вядомых і цікавых катках у свеце. Прасіла. Дык у нас усё готово. Здорово! Тады мультик даглядзім пазней. А зараз паляцелі! Ідзе мы пакатаемся спярша? У Мексіцы. Тут працуе самы вялікі ў свеце штучны каток. Здорово! Але здзіўляе гэты мексіканскі цуд не толькі памерамі. Мясцовыя жыхары і турысты маюць магчымасць пакатацца на каньках у горадзе, дзе вельмі спякотна. Просто неверагодна! Але заліваюць каток толькі на некалькі тыдняў падчас навагодніх свят. Тым не менш, атрымаць асалоду ад экзатычнага для гарачай Мексікі задавальнення паспявае больш за 1 мільён чалавек. Адкрыты каток у спякотнай краіне. О, вось гэта здзівілі, хлопчыкі. Куды адправімся далей? Кася, падрыхтуйся здзіўляцца яшчэ больш, бо мы адпраўляемся на пляж. Каток на пляжы. Не веру. А вось і дарэмна. Паглядзі сама. Гэта першы ў свеце каток на пляжы Бонді-Біч у Сіднеі. Няма слоў. Пляж мае даўнія лядовыя традыцыі. Яшчэ ў далёкім 1929 годзе тут была пабудавана пляцоўка для трэніроўкі выратавальнікаў у зімовы час і клуб маржоў. Клуб маржоў на пляжы ў Аўстраліі? Што прыдумалі? Спачатку тут быў толькі басейн з вялікай колькасцю лёду. А потым з'явілася лядовая пліта, якая вытрымлівае тэмпературу плюс 30 градусаў. Такую спёку, напэўна, складана тут ледаварам. Але факт, каток на пляжы існуе. А зараз ляцім у Кітай. Тут дзейнічае самы лянівы каток у свеце. Лянівы каток? Гэта як? А вось так. На возеры Шычахай у Пекіне працуюць 2 каткі. Адзін звычайны, А на другім катаюцца на веласіпедах з лёзамі ці на спецыяльных лядовых крэслах. вакол каткоў цэлых 10 храмаў і лабірынты прыгожых аднапавярховых будынкаў. Так што тут можна катацца і адначасова любавацца славутасцямі, не ўстаючы з крэсла. Гэта ж трэба было такое прыдумаць. І катанне, і экскурсія адначасова. У Нідерландах таксама можна сумясціць дзве гэтыя справы. Тут можна пракаціцца побач са старажытнымі ветранымі млынамі. Сапраўдны музей-каток пад адкрытым небам. Самы вялікі штучны каток у Еўропе знаходзіцца ў Маскве. Тут таксама неверагодна прыгожа. Яшчэ здорава будзе пракаціцца на самым вялікім у свеце высакагорным катку. Для гэтага трэба адправіцца ў Казахстан. Яшчэ вельмі захапляйна выглядае каток каля Эйфелевай вежы ў Парыжы. Хлопчыкі, ну гэта проста немагчыма. Што такое, Кася? Мне хочацца затрымацца на ўсіх гэтых катках. Значыць, табе спадабалася наша падарожжа? Вельмі. Але час вяртацца ў добраранак. Не хочу. Кася, але дзеткі чакаюць працяг мультфільма. Ну добра, толькі паабяцайце, што мы яшчэ наведаем гэтыя каткі. І гэтыя, і яшчэ некалькі дзівосных каткоў, якія мы адшукалі. Добра, дамовіліся. А зараз працяг мульціка, сябры. А зараз надышоў час развітвацца. Сябры, жадаем усім цікавага, Паспяховага І абавязкова вясёлага дня. І не забудзьцеся, увечары сустракаемся на катку. А зараз нам засталося дамовіцца пра наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. Як заўсёды, зранку у нашым добраранку! Не праспіце! Хе-хе-хе.